Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук, і як звычайна у гэты час і ў гэты дзень галоўным у студыі Еўрарадыё буду там не я, не Павел Швярдлоў там ці ніхто іншы з калектыва Еўрарады, які працуе ў студыі, а Александр Кнырович, наш блогер, палітык, палітычны блогер, блогерствуючы палітык, ці як яго там назваць, але тым не менш чалавек, якога заўсёды цікава паслухаць. Прывітанне, Александр. Дзень добры, Зміцер, зверніце увагу, паважаныя гледачы, добрый дзень. Чалавек з двух слоў зрабіў 3 словосполучэння. Ну, я думаю, зараз скажа 3 памылкі. Дарэчы, калі ўжо мы так жартам пачалі, у нас наперадзе сур'ёзныя тэмы, давайте пачнем з такой, жартаўлівай, здавалася, але таксама сур'ёзнай тэмы. Што вам так даліся гэтыя бацінкі ад Белаза? Што вы да іх прычапіліся? Так жоўтыя, на траках такіх, с надпісам Белаз. Уявіце себе, вось жыве кампанія нейкая Volkswagen. Працуе сябе і працуе. Так, і вось яна себе вымысліла, добрую рэч, давайте зробім некую такую прадукцыю, якую будзе падтрымліваць наш асноўны бренд. Я не ведаю, што там, портфелі нейкія, як портфель по-беларуску. Карці. Зробім. І замест таго, каб заплаціць, не ведаю, колькі грошай, там 2000 еўра дызайнеру, які будзе зробіць нешта сваё, і заплаціць там 10 000 еўра, каб купіць такую партыю, заказаць таксама у Кітаі, яна бярэ і перадзірае тут такую ж самую прадукцыю, але ад BMW. І вось робіць тое ж самае, толькі з налепкай Volkswagen. Як бы мы ставіліся да гэтай кампаніі? Пачасалі бы паталіцы, сказалі бы, здурнелі, хлопцы. Для чаго? Вы вялікая кампанія. Я нагадаю, у нашага Белаза абарот, напэўна, не дацягвае да $1 мільярда, але там $700 мільёнаў. І не патраціць некалькі там, у Беларусі гэта некалькі соцень, напэўна, каб зрабіць некую іншую мадэль, непадобную да Caterpillar, які з'яўляецца наўпроствым канкурэнтам, але ў некалькі разоў большым, чым Белаз. І не зрабіць нічога, не зрабіць 2 шага, каб зрабіць вось такі самы абутак, але асабісты абутак, з іншым колерам, з іншай мадэлю. Гэта, ведаеце, гэта вельмі сорамна, і гэта азначае такой, знаеце, узровень разумення рэчаіснасці, што мы просто, матам же нельзя, да? Выпады ходзяць можна. У нас можна, прамы эфір можна. Мы скралі. Выпады ходзіць, вот вы ж слова ужылі такое, якое яно і у якасці загада і прогучала. Вы што, не памятаеце, как вот этот Сонцелікі сказаў, што вы не можете украсці лекала? Вот украли, навошта мучацца? Па-першае, а па-другое, выканалі загад начальніка. Сказаў украсці, украли. Но з гэтага пункту гледжання, канешне, вы маеце рацыю. Я тут, канешне, дарэмна тут падняў гэтую тэму ў сябе ў стрыме і ў іншы разы падымаю. Но я ўсё ж таки маю вялікае жаданне глядзець на Рэспубліку Беларусь, на ўладу Беларусі, на менеджмент прадпрыемстваў, як все-таки на такіх людзей, якія не злачынцы кожны раз. Не кожны дзень не злачынцы. Яны, может быть, па пятніцах, чацвяргах злачынца, але ж все ж таки панядзелак прыходзяць на работу і робяць нешта, якое не ўпісваецца ў крымінальны кодекс. А вы прапануеце глядзець як цалкам, як бы. Інагда не да законаў. Вы ізноўку как-то не ў трендах, спадар Александр. Ведаеце, я калі нешта пішу ў сябе ў Фейсбуку і калі нешта кажу, я то адно скажу, што я не маю да беларусаў гэтага, не жалко беларусаў, то второе скажу, я так уже звыкся з тым, што я не ў трендзе, што гэта уже, мне здаецца, самое стало трендом. Нічога, скоро вы дагоніце Астапеню па тым, што будзе такі просто чалавек, мем, што не скажа, то не ў папад. Типа, але насамрэч варта. Добра, ладно, з бацінкамі разабраліся. Я, правда, чуў розныя, як бы так сказаць, рэакцыю на саму гэтую падзею, а з аднаго боку, што ой, а гэта ж зараз так стала модна, там же ж стаяць за імі, там ледзь не чэрагі з рукамі, нагамі адрываюць гэтыя бацінкі, таму што, выбачайце, колькі Caterpillar, я ўжо не кажу пра Timberland, каштуюць? 250. А гэтыя колькі? 40. І ты маеш, умоўна кажучы, Timberland ці Caterpillar, але па цэне у 3 разы меншае, як мінімум, а то і ў 4. Чаму не пайсці далей? Чаму не рабіць тое ж самае з, не ведаю, з гадзіннікамі? Чаму вы думаеце, што не робяць тое ж самае?
Я ж забыўся. Вы забыліся, про якую краіну гаворыце. Дарэчы, беларускі айфон зробім такі ж один к одному. Больш таго, я верю. Гаспадар Александр, ну вы не ведаеце, як зрабілі камп'ютары? Ноутбуки. Я не ў трендзе, ведаеце. Ну что, паважаныя гледачы, што я магу з гэтым зрабіць? Ужо не тая хуткасць у мяне, уже не так працуе мозг. Бярэш катэрпілер за ўзор, замаўляеш у кітайцаў, ціснеш там замест бульдозера трактор, там ці што там яны там націснулі. Вот табе свой прадукт. Узяў Samsung манітор, наклеіў інтэграл, вот табе ўсё. Що зроблено? То бок дна нет. Ну, наогул дна нет. Яно здаецца, што ёсць, а потым стукаюць знізу. А можна так замовіць, ну, не толькі как бы там вось гэтую прадукцыю, не ведаю, якія-нибудь добрыя песні. Вось, например, ёсць там как бы, скажу, Абба, буду вельмі такім старым, што зараз у трендах? Не ведаю. Ну, вось ёсць нешта такое. Дрэнды там, Білі Айліш там 5 гадоў там. Можна. І таксама дзесьці націснуць на кнопачку, каб вылезла б тая ж самая Білі Айліш, но уже как бы беларуская такая, красно-зелёная такая, і спяваючая аб тым, як квітнее Смаргонь. Прабачце, жыхары Смаргоня. Можна так зрабіць? Дзесьці вот такія кнопачкі ёсць? Кнопачкі? Вы яшчэ зараз дойдзеце до таго, што ціснеце на кнопачку, а у вас типа Лукашенко, а насамрэч не ён, да? О, куда мы пойдем? Договоритесь, да? Вы лепей, ладно, скажите, ну, ботинки, ну, сякеры ж зрабілі добрые. Так і цена ж добрая. За якасць і за бренд трэба плаціць. Вы ж плаціце за Тимберленды, это самое, у параўнанні з белазаўскімі ботинками. Ведаеце, зато это Тимберленд, и вот за это и платите, за марку. За марку. А тут от як яны там самое бренд первого, да, там амаль што. Ну по яго указцы, можа быть, ён там маляваў эскізы. А вось секера от бренда там пул первого или як нам там, так? І яна, наверное, пайшла бы. Ну, у нейкім іншым сэнсе, так. Яна бы там да тых самых бандытаў бы добра пайшла. Не, гэта яны кувалду зробяць. Кувалд. Вось. Уже ж падарыў Лукашенко азаронку, да? Вот сейчас бренд пойдзе, да? Вагнер, кувалда, Лукашенко, сякера, все адзін к аднаму. Ведаеце, маеце рацыю, не на маём узроўні разважаць, дзесьці трохі вышэй, но людзі в маркетинге, канешне, сякуць сякеру. Вось. Таму, магчыма, 132 рубля за сякеру вагай у 1 кілаграм гэта яшчэ мала. Магчыма, трэба прыпадняць. Іншая справа, конечно, вот глядзіш знешне добра, а з іншага боку я вось сабе слаба ўяўляю, што, умоўна кажучы, вяскоўцы пойдуць за гэтымі сякерамі менавіта у сваю там сельскую краму. Ну, давайте себе уявім гэтага чалавека. Вось ідзе, ідзе да сельскай крамы. Ён там папрацаваў, стаміўся, уже там з'еў некага дранікаў, паеў, прыйшоў да сельскай крамы і бачыць сякеру за $40 США. Вось што ён на гэты момант скажа? Клас, трэба, бяру 2. Заверніце 2. Гуляю там Пятро, сабраўся там паехаць у лес, ну там, можа быть, замовіў там ці што там сабе падровы, там ці яшчэ што-нибудь. Ужо запрог коня, сеў на воз, едзе. Тут раз сякеру забыўся. Ну, до хаты вяртацца не буду, тут крама по дорозе. Да, я вот заеду, куплю, ну шо мне там, ну, господи. Сякера, колькі яна там сякера. Ну. Так, да. Ну, добра, ну, карацей, кожны дзень нейкія навіны, все лепей і лепей. Добра, давайте да навіна ўсё ж таки больш таких надзённых і важных для кожнага беларуса. Давайте. Таму што, ну, што турбуе беларусаў перш за ўсё? Ну, апроч там, што сказаў Лукашенко, безумоўна, это, ну, калі чытаць там розныя там пул першага, то ўсе ж чакаюць, што скажа Лукашенко. Ну і курс долара. Я так разумею, вот глядзіце, мы апошнія некалькі дзён так нервова сачылі за тым, як курс долара прабівае чарговую столь, а рубля падлогу і гэтак далей. Выходзіць учора узгаданы, прасці Господі, добра, што не на ноч узгадываем азаронак,
спаливае целый $1 і все, і курс пайшоў как бы у адваротным накірунку. Ну, у меня есть питание до Гриши. А чаго ты $1 взял, а не $100? Ну, тебе заробка не хапае, каб зрабіць вось гэты ж экзерсіс, але ж ўсё ж Ён кажа, што соткай. Што дастаткова малага, Так. каб вот это вот все посыпалася. Ну, я зразумеў. Слухайте, ну, канешне, калі мы ўсё ж таки паразмаўляем трохі больш сур'ёзна, у нас запланавана ў гэтай часткі ўсё ж таки трохі падвесці базу, то гэта, канешне, такія хвалі, і хваля пайшла, но потом трэба трохі так выдохнуць, бо гэта такі і частка з гэта эмацыянальнай хвалі. Але давайте паразмаўляем ўсё ж таки, а дзе тая самая столь, ці тое самае дно, нішча, да, у гэтага працэса. Што ўплывае зараз на долар? Давайте сур'ёзна. Першае, гэта выбары Трампа, якога абралі там амаль месяц таму у ЗША. Так адбылося, што не толькі ў Крэмлі верылі ў нашага таварыша Трампа, но і замежныя інвестары заходнія таксама, не толькі заходнія, усходнія вераць у тое, што прыйшоў Трамп, эканоміка ЗША будзе больш мацнейшая. Магчыма, таму, што прыйшоў Ілон Маск і будзе меней грошай траціць, у тым ліку і на падтрымку беларускай рэвалюцыі, ну, як прыклад, так? Вось замежныя інвестары вераць у эканоміку ЗША, і курс долара да еўра быў 1,10, а спаў вельмі хутка да 1,04, зараз 1,05, і прагноз па гэтай пары, не мой прагноз, бо я не дасведчаны у валютных ось гэтых аперацыях, але такі доўгатэрміновы прагноз ёсць і 1 к 1, ёсць і $0,9 за еўра. Ну, на некалькі месяцаў наперад, напрыканцы 25-го года. Таму вось з гэтай нагоды ёсць яшчэ куды падаць вось на гэтае самае, ну, не ведаю, там 5%, 10%. Але калі б гэта было толькі адно, калі б толькі гэта ўплывала. Найбольшы, найгоршы ўплыў аказваць, канешне, расійская эканоміка. І тое, аб чым я кажу там 1,5 гады или 2 гады, аб тым, што вайна не бывае танная. Вайна заўсёды гэта вельмі дорага. І вось тое, што напруга ў расійскай эканомікі, якая назапашвалася некалькі гадоў, яна зараз пачала страляць. І як гэта выглядае? Ну, калі б мы з вами мелі магчымасць, а можете паглядзець на мой стрым учарашні, там у нас был кавалачак таго, як Эльвіру Набіуліну у Дзяржаўнай думе Расійскай Федэрацыі 10 дзяржаўных дэлегатаў, ну, ведаеце, рабілі з ней тое, чаму няма слова у такім языкі мове інтэлігентнага чалавека. Яны просто на яе так наехалі, што мне падавалася, што гэта не дзяржаўная дума, как бы з главой Цэнтрабанка размаўляе, а што гэта некая, ну, не ведаю, заседанне там суда у Беларусі, дзе некага БЧБшніка судзяць за там, ну, чырвона-белыя шкарпеткі. Бо гэта было вельмі жорстка. Яны ей казалі, што эканоміка не можа працаваць пры кошты крэдытаў 25%. Што вы робіце? На што Эльвіра Набіуліна казала, што я магу з гэтым зрабіць? Таму што ў Расіі вялікая частка ідзе на вайну, і гэта пустыя грошы. Яны падвышаюць інфляцыю, яна змагалася з інфляцыяй, і вось не дазмагалася. Мы бачым, як у Расіі... Што значыцца пустыя грошы? Мы ж памятаем, які быў эканамічны пад'ём, ну, умоўна кажучы, калі праводзіць гістарычныя паралелі у нацысцкай Германіі, калі да ўлады прыйшоў Гітлер і пачаў вось гэтую сваю экспансію. Але гэтыя рэчы сканчаюцца вельмі хутка. Яны у Германіі таксама скончылись к 42-43 году. Бо гэта вельмі такі, ведаеце, калі прыйшоў там Лукашенко і пачаў, я там спыню падзенне заводу, я там і так далей, гэта тоже выглядала як нейкі такі ход, рух. Я запушчу завод. Да, запусціў. Вось, як быццам. Так вось, у гэтай ваеннай эканомікі ёсць нейкі тэрмін, калі яна, знаеце, вельмі хворы чалавек, яму там нешта ўкалолі, якісь наркотыкі, ён так адчуў сябе добра. Но гэта скончыцца, і гэта заўсёды сканчаецца і ў нацысцкай Германіі, і ў расійскай імперыі 100 гадоў таму, калі была першая сусветная вайна. Гэта заўсёды сканчаецца вось тым, што мы бачым. Мы пабачыць павінны гіперінфляцыю, і как бы насельніцтва даже павінна заплаціць за вайну. Нічога іншага не бывае. Але пытанне ў нашых гледачоў будзе толькі адно: а дзе тая самая столь? Бо было 93 рублі расійскіх за долар, прыгнула на 113, адскачыла на 108, зараз прыкладна 110, калі не памыляюся. Гэта столі таксама
100% есть. Яна не на ўзроўні там 150. Я не магу ее разлічыць, бо гэта как бы сур'ёзная навуковая праца. Па-першае, па-другое, мы не ведаем, як зараз будзе рэагаваць той самы Путін. Можа ён зніме на біўлены паставіць каго-нибудь падобнага да Петра Пракаповича беларускага, які скажа: а колькі вам надо грошай, і будзе друкаваць грошы, і мы побачым 200 і 300. Але калі мне сябе не уяўляць такой фантастычны такі шлях развіцця падзей, то напэўна, зараз скажу некую умоўную лічбу, напэўна, на 120 расійскіх, гэта ўсё ў сённяшнім стане без дадатковых выдаткаў, якія Путін не збіраецца спыняцца, он збіраецца падоўжваць. Но, напэўна, там на 120, напэўна, ёсць гэты ўзровень. То бок гэта яшчэ там адсоткаў 8. Ну і есть беларускія, унутрыбеларускія чыннікі. Ёсць как бы у нас же тое ж самае, калі, ведаеце, калі непісьменныя хлопцы типа Заронка ці Мукавошака, і таксама у нас ёсць вельмі дзіўныя эканамісты дзяржаўныя, якія кажуць: ха-ха-ха, вось тут там чалы ці нехта абмяркоўвае тое, што як дрэнна тое, што растуць заробкі. Но дрэнна не тое, што растуць заробкі, дрэнна тое, што заробак у Беларусі вырас там на 20% без уліку інфляцыі, з інфляцыяй на 14%, а эканоміка вырасла на 4%. І вось гэтыя дадатковыя 10% яны і фармуюць інфляцыйны навес. А інфляцыйны навес цягне за сабой дэвальвацыю, наступную дэвальвацыю. І вось гэтая частка таксама ёсць у Беларусі. Напрыклад, 10%. Таму ёсць патэнцыял, вось з улікам усяго таго, што я казаў, ёсць патэнцыял, напрыклад, ўжо там згулялі там у свае 15%, яшчэ на 15, ці можа трохі больш адсоткаў. Але як будзе паступова па крокам гэта рухацца, прадказаць немагчыма. Таму адзіна, што можна казаць, што тое, што адбываецца зараз, гэта натуральны шлях, і што там падзенні на 3.10, 3.30, якія былі некалькі месяцаў таму, іх больш не будзе. Што мы бачым развіццё падзей, якое і было прадказана тым, хто глядзіць нешта іншае, чым беларускае тэлебачанне. Давайте першым я буду задаваць наступнае пытанне. Мы зробім две такія невялічкія абвестачкі. Па-першае, я ўзгадаў ўсё ж такі тэмы, пачынаючы з ботаў, працягваючы сякерай і зараз вось курсам валют. Паглядзеўшы, безумоўна, позна ўчора вечарам, вот вечарам яна была выкладзена, прынамсі, я заўважыў. Чарговы выпуск праграмы YouTube канала, YouTube праграмы Александра Кныровича. План, так што, калі ласка, заходзьце на YouTube канал Александра Кныровича, подписывайтесь, ставьте свае падабаечкі, і будете ў курсе, потому что часам там з'яўляецца тое, што не трапляе ў наше абмеркаванне, а ў наше абмеркаванне трапляе тое, чаго няма на канале ў Кныровича. Таму можете подписываться, да что можете, обовязаны подписываться одночасова и на канал Кныровича, и на YouTube канал Еврорады. Ставьте свои подобаечки, натискайте на звоночек, расширвайте, калі для вас это бяспечна, потому что трэба, каб як мага больш людей даведалася пра вось апошнія тренды і наўнойшыя тренды як у эканоміцы, так у палітыцы і ў іншых сферах жыцця. І такая невялічкая абвестка. Учора у Варшаве распачаў сваю працу, па-польскі гэта называецца таргі ксёнжкі гістарычнай. Гэта такая выстава, кірмаш гістарычнай кнігі, дзе ёсць і беларускі стэнд. Будзе 3 дні працаваць гэтая выстава. На беларускам стэндзе шмат цікавай літаратуры і шмат сустрэч з пісьменнікамі, літаратарамі, гісторыкамі. Калі ласка, ёсць вся інфармацыя пра працу беларускага стэнда, скажем, на тэлеграм-канале Цэнтра беларускай салідарнасці, які з'яўляецца адным з фундатараў вось менавіта і ініцыятарам з'яўлення такога беларускага часткі гэтай выставы, гэтых таргаў. Таму, калі ласка, і прыходзьце. Самы цэнтр Варшавы, Каралеўскі палац. Прыходзьце, і ўсё можна знайсці, паглядзець. Так, вот гістарычная тэма. Я зараз папрашу паставіць відэо нашага гукаінжынера, і там будзе, па-першае, адказ на пытанне, чаму ж спаліў $1, а не 100. Па-першае, па-другое, ўсё ж такі, калі ён паліў, ён казаў пра тое, што да гэтых долараў, як вось туалетнай паперы навокал. Нягледзячы на тое, што санкцыі там забаранілі правозіць іх і так далей. Карацей кажучы, шмат, што можна вот печку па гэтымі доларамі паліць, да мы вообще.
вот мемаў потым шмат з'явілася з гэтай нагоды, там Мінск, смог над Мінском, беларусы паляць долары, але калі ласка, поставим видео. Друзья, что происходит с валютой и почему в банках ее нет? Я сегодня сдал $100, вот, на кассах никого не было. Потом после меня, там буклеты читаю, подходит чувак, говорит, нужно купить $100. Они говорят, у нас нету. Я такой поворачиваюсь, смотрю на нее, она такая смотрит на меня. Как нету, если я только что, продал им $100? Что за хрень, друзья? Вось такая вось хрень. То есть пришел Грыша, сказал, дайте мне $100, я зараз вот пафосно гэта ўсё спалю, каб показать, что у нас гэтай паперы завались. Ну а вот такая вот ерунда атрымалася. Чаму? Вот як вы лічыце, чаму вот такое могло атрымацца? І наколькі это все ж таки реально і масава ў беларускіх абменніках? Ну, ведаеце, рэальныя масавы на гэта могуць адказаць нашы гледачы. Зараз они я знаходжуся ў гэтай студыі, таму што ўсё ж такі мне здаецца, што гэта нейкі асобны выпадак. Мне здаецца, бо ў Беларусі ёсць заканадаўства, што тая валюта, якая прыйшла, абменнікі павінна быць прадана. То бок, ну, калі гэта праўда, тое, што распавядаў гэты хлопец, то гэта азначае, што абменнік парушае заканадаўства. Але ў нейкіх небуйных банках, ну, мне падаецца, што які-нибудь Беларусьбанк, ну, не можа себе так зрабіць, ведаеце, у один дзень такі загад абменнікі толькі купляць, нічога не прадаваць. Гэта можа зрабіць нейкі небуйны банк, такая не падпісаная, так, наказ такі не падпісаны, што трэба пазбіраць трохі долараў. Гэта, канешне, можа такое быць, но гэта парушэнне заканадаўства. Гэта парушэнне заканадаўства, таму можна пісаць, і калі вы лічыце гэта магчымым. Вось, і скардзіцца на тое, на паводзіны ў абменніках. Не думаю, што у нас ёсць праблема ў Беларусі з наяўнай валютай, з доларамі. Ўсё ж такі яны, нягледзячы на ўсе забароны, рухаюцца павольна паміж краінамі, ну, напрыклад, Расіяй і Беларусю. Таму не думаю, што будзе якая-то праблема менавіта з наяўнай валютай. Вось, но сам па сябе выпадак цікавы. Я пачаў вот эту валютную тэму з таго, што калі апошнія некалькі дзён мы сачылі за ростам курса долара, то сёння абвал, здаецца, на 2,5 копейкі патаннеў долар. Чаму? Ну, гэта хваля. Ведаеце, з эканамічнага пункту гледжання, канешне, ўсё ж такі ёсць, ведаеце, такія рынкавыя эмоцыі. Так, калі нешта даражэе з якосці нагоды, і на гэта адбываецца вось на біржы, так, то ёсць нейкі такі, давайте ўсе зараз купім, потым, калі не дашло до той самай столі, аб якім абмяркоўвалі, дзе, напрыклад, на 3,60 уже няма столькі пакупнікоў, таму яны выдыхаюць нейкім чынам, і так трохі адбіваецца назад гэты курс. Таму, ну, гэта цалкам нармальная рынкавая з'ява. Гэта не тое, што пачаўся абратны тренд у адваротны бок. Не, гэта такі вось дайшлі, трохі выдохнулі і... Ну, вось, дарэчы, мне б хацелася, каб вот на гэтую тэму больш падрабязна. Валютныя эксперты з чату рэфарматараў таксама кажуць, што гэта з'ява сённяшняя, гэта вот так вот палёгка хвілінная. Чакаем, і прычым чакаем такого старта, ну, яны кажуць, што чакаюць рэфарматары, вот гэтыя вот эксперты канапныя, пра тое, што вот чакаюць старта новага. Вы чакаеце? Я вельмі так, мы з вами узгадывалі 3 чынніка, якія ўплываюць на курс. Я не жадаю нейкіх іншых падзей з боку ўнутры ЗША, бо, ну, вось, інвестары зрабілі свой крок, а будзем чакаць далей, калі Трамп усё ж такі сядзе ўжо ў Белым доме гэтым, калі пачне нейкія эканамічныя рашэнні прымаць, тады нешта, магчыма, будзе па долар-евро. Я не чакаю нічога незвычайнага з боку беларускіх уладаў. То бок, ну, няма такіх вельмі буйных праблем у эканоміцы зараз, каб мы казалі, што ёсць непасрэдна ўнутры Беларусі нейкія пагрозы. Але што будуць рабіць расійскія ўлады, я не ведаю. Таму што ў іх нам шторм. Ну і, канешне, долар пераадолеў псіхалагічную першую частку, гэтую лічбу 100
долараў. Зразумела, што з узроўню 110 рублей за долар уже ніхто не будзе там намагацца за кошт валютных інтэрвенцыяў яго кудысьці апускаць на 100. Уже ўсё гэта адбылося. Але што яны будуць прымаць, якія дзеянні, я не ведаю. Я бы сказала аб тым, што не будуць нічога прымаць, што рух будзе далейшы, ну там прыкладна яшчэ там на 8%, што даб'ецца на беларускам яшчэ там адсоткаў на 5-6. Але падкрэслю, гэта мои такія разважання ўсё ж таки дасведчанага у эканомікі чалавека, но не дасведчанага менавіта вось у валютных нейкіх аперацыях, там магу памыляцца. Но я б сказаў аб тым, што яшчэ нейкі такі рух туды наперад будзе. Але без крызісаў, без там 4, 5 і 7 на бліжэйшымі тыднямі. Ну, ось Лора Кошкіна піша: к выходным долар заўсёды дзешавеў, у аўторак ізноўку падаражае. Агрэст дадае: на маскоўскай біржы сёння зноў рост коштаў валюты. Ну, колькі ён там на маскоўскай біржы, просто я не... Ну, я не ведаю, тут не запытацца. Так, ну, быў заўсёды такі, ну, не кожны тыдзень, но ёсць такі, вот, трохі патанеў, трохі падаражэў, патанеў к выходным. Канешне, вы маеце рацыю. На контары маскоўскай біржы, слухайце, ну, напішыце, калі вы можете гэта зрабіць, напішыце нам у чаце, колькі зараз на маскоўскай біржы, бо астатняя лічба, якую я бачыў, была 110 рублёў за долар. Вось. Ну і Грыша, конечно, за гэтым доларам мы с вами не празмаўлялі. Гэта... Так што не паразмаўлялі? Я ж з гэтага і пачаў, што ён вось гэтыя две... Да, справакаваў вот это вот всё. Ну, слухайце, калі б тое, што ён спаліў $1 так уплывала на курс, то, конечно, ну, давайте спалим. Грыша, сколькі у тебя там ёсць? Спали докладно $1000, и как бы тебе люди в Беларуси скажут спасибо, будет по 2,50, и как бы люди будут отрымливать по $1000 заробка, и все. Тому пали. Ну, и будут тады люди по своей воле, а не по разнарации ходить на твои и гладкой вот гэтые поездки по регионах. Ну. Идеологичные. Ізноўку балабольства, піша глядач под нікам, які не прачытаю. Запрашіце лепей Чалага. Дарэчы, а чым балабольства Кныровіча адрозніваецца ад балабольства Чалава? Ну, калі вот мы ужываць уже вот гэтыя тэрмы, я цытую, а не свае там даю характарыстыкі. Я Чалава не глядзеў ужо, напэўна, год. А калі я яго глядзеў раз-пораз, то у мяне не было з чым з ним спрачацца, акрамя таго, што Лукашенко не пойдзе на прэзідэнцкія выбары. Калі ён казаў, што Куртова рыхтуюць, мне здавалася, што гэта ўсё ж такі неяк дзіўна. Але з пункту гледжання эканомікі мы, здаецца, кажам адны і тыя ж самыя рэчы. Другое, што ў яго ёсць свой стыль нейкі і ёсць свае прыхільнікі, іх вялікая маса. У меня, дзякуй Богу, за гэтыя 2,5 гады працы, у тым ліку і дзякуй Еўрараду, і дзякуй атмасферы на Белсаце. Таксама ёсць как бы тыя людзі, якія з задавальненнем смогуць глядзяць наше выданне, таму я не думаю, што тут справа балабольства, тут некая справа, канешне, в асабістых сімпатыях, но таму і гэта ёсць дэмакратія. Вмыкайце гэта самы Чалага і глядзіце, і тым самым вы зробіце тое ж самае, аб чым казаў Зміцер. Павялічыце ахваты, ахопы. Таму сапраўды, што Кныровіч, што Сергей Чалы, які называе сябе, как бы, як то сказаў, пра папулярызатарам эканомікі, ён рыхтуецца да сваіх праграмаў, ён вельмі дасведчаны ў гэтых тэмах, як і Кныровіч таксама. Таму чаму называць аднаго балабольства, а другога вот как бы, это ведаеце, как бы дзіўнае такое, это можна параўноўваць там Чалы альбо Шрайбман. А тут... Не, ну гэта векавая барацьба. А тут, как бы, што да чаго? Гэта ж дэрбі. Таму, як сказаў Александр, подписывайтеся на YouTube-канал Кныровіча, ну і, безумоўна, не забывайцеся пра YouTube-канал Еўрарады. Ставьте свае падабайкі і расшырвайце. Дарэчы, пыталіся тут гледачы, а што з атмасферай? Нешта не відаць. Не быў падрыхтаваны да гэтага пытання. Ну, слухайце, мы далі себе адпачынак на снежань, і па-першае, я должен казаць шчыра, бо могуць пайсці нейкія размовы, гэта ніяк не звязана з новым кіраўніцтвам Белсата. Вот наогул ніяк. Таму што калі адбыліся нейкія перастаноўкі ў весну, калі сышла Агнешка і быў прызначаны Дзекавіцкі, тады было зразумела, што бюджэт Белсата
Прабачце. Тады был Слово бюджет. Бюджет. Што бюджет Белсата трохі дэфіцытны і што напрыканцы года можа не хапіць часткі на ўсе праграмы, бо і таму мы размаўлялі адразу, што гэта магчыма будзе так. І была дамова, што магчыма паўза будзе не ў 1 месяц, а ў 2 месяца. Дзякуй Богу, атрымалася, што яна будзе толькі месяц і ніякай іншай інфармацыі ў мяне няма. Таму зараз мы в снежні будзем адпачываць, а далей паглядзім, як гэта будзе. Яшчэ раз падкрэслю, каб не было ніякіх іншых такіх, размоў, гэта зараз ніяк не звязана з новым кіраўніцтвам Белсата. Ну што ж, давайте да іншых тэмаў. З валютай разабраліся? Здаецца так. То есть чакаем чарговага роста, наколькі ён будзе ўсё ж такі такі пікіруючы? Я не бачу болей за 120 рублёў расійскіх за долар і нейкі так у тых жа прапорцыях і колькі ён там расійскіх рублёў будзе, хай расіянам галава баліць, у беларусаў плюс 7%, калі вы возьмете сённяшнія там 3,60, палічыце колькі гэта будзе 7%, гэта будзе той максімум, у які я магу себе уявіць. 7% 25 копеек, 3,85 максимум. Многовато, конечно. Да зашмат, не думаю, что будет так. Яшчэ раз падкрэслю. Зараз умову, каб ён стаў там вось зараз праз некалькі тыдняў, праз месяц, другі, трэці, 4 ці 5, няма ніякіх, няма для гэтага падстаў, а як хутка ён будзе рухацца ад сённяшніх 3,60 там к 3,80, вось гэта рух магчымы. Дарэчы, я бачыў такую канспіралагічную версію датычная пераноса даты вось гэтых так званых выбораў на больш ранні тэрмін, звязаную з эканомікай, з курсам долараў, што, маўляў, зразумела, што якія працэсы будуць адбывацца з-за вайны ў эканоміцы як Расіі, так і Беларусі. Рэжымы, што пуцінскі, што лукашэнкаўскі, пра гэта выдатна ведаюць і вырашылі перанесці на раней, каб вось гэты абвал у эканоміцы, які пачнецца, а сцвярджаецца, што ён ўсё адно пачнецца, што вот да яго пачатку правесці перапрызначэнне, чым потым патрапіць пад вот это. Гэта моя версія, але як яна гучыць сапраўды. Абвала мы не чакаем, таму што нейкія прагнозы з боку незалежных эканамістаў кажуць аб тым, што нас чакае стагнацыя, нас чакае там 0, плюс 1, плюс 1,5, не болей за тое. То есть гэта такі гапак на балоце нас чакае. Як так немагчыма танцаваць гэты гапак, але будуць намагацца гэта рабіць. І я казаў аб тым, што выбары прызначаныя менавіта вось так хутка, таму што ў лютым будуць зусім іншыя лічбы з боку росту эканомікі. То есть зараз мы бачым, што ў першым паўгоддзі было плюс 5,5%. Так? І гэта вялікая лічба, гэта так кітайскі рост. А праз 3 месяца мы ўжо бачым 4,2, накоплены за 9 месяцаў. Гэта азначае, што апошнія 3 месяцы эканоміка амаль не расла. Яна так ужо ўстала. І гэта тое, аб чым казалі ўсе, што гэты эфект санкцыйны і такіх спекуляцыйных узростаў кошту ён скончаны і скончыўся этап росту эканомікі ў Беларусі. Таму не тое, што ў нас чакае абвал, а напрыканцы года мы побачым там прыкладна 3,8 рост эканомікі, а далей ён будзе запаволівацца, будзе спыняцца. Таму, калі б мы казалі аб тым, што выбары будуць недзе ў траўні, то ў траўні было бы 0. Траўні не было бы аб чым казаць з пункту гледжання поспехаў у эканоміцы цалкам, таму і перенеслі так хутка, каб так падсумаваць, паказаць, як мы добра ўсё зрабілі 23 годзе, амаль трапілі ў паказнікі, але, канешне, Трамп спутаўся карты, запусціў гэты рухавік, і, магчыма, будзе не так усё добра і ў снежні. Так, што ж, давайте уже закрываць эту валютную тэму. Вось такія прагнозы. Дарэчы, калі памяць мяне не падводзіць, дзесьці я такую цікавыя такія паўжартаўлівыя падлікі бачыў, што калі да ўсіх, калі адмесці ўсе гэтыя дэнамінацыі, якія адбыліся ў Беларусі, то долар сёння мусіў бы каштаваць 35 мільёнаў беларускіх рублёў. Я не лічыў, апошняя лічба, якую я лічыў, гэта за 20 гадоў у нас было у 16 разоў была дэвальвацыя, то бок гэта тоже вельмі шмат, а цалкам, канешне, я прыгадаю нашим гледачам, тое, што зараз Лукашенко кажуць перад выбарамі ягоныя гэтыя глашаты аб тым, што ён там спыніў эканамічны абвал, з пункту гледжання валюты ён яго і парадзіў.
То бок у нас было перыяд, калі яшчэ не было Лукашэнкі, але калі Савецкі Саюз уже распадаўся, у нас хадзілі нейкія савецкія рублі, вось тады было дзіўна, што краіны іншыя, рублі ўсё ж такі яшчэ ходзяць. І вось тады была вялікая інфляцыя, таму што магчыма было іх друкаваць і раздаваць. Калі прыйшоў ён, то ён пачаў, будучы непісьменным чалавекам, пачаў выкарыстоўваць гэтую друкарню з беларускімі рублямі, як вось такі дамашні прынтер. То бок ён друкаваў грошы, укідываў іх там будаўніцтва ў сельскую гаспадарку, і, канешне, калі вы пабачыце, якія былі прыжкі гэтага курса ў канцы 90-х, вось пасля 94-го года, то гэта ўсё вынік ягонай працы. Гэта ён асабіста зрабіў. Таму у нас найгоршыя дэвальвацыі былі тады, калі прыйшоў да ўлады Лукашэнкі. І калі ўсё стала зразумела, што не, так немагчыма, то калі прыйшоў там Богданкевич, быў тады глава Нацбанка, ён спыніў гэтую гульню. А першыя некалькі гадоў і прывялі да таго, што цалкам, калі мы зараз лічым, атрымліваецца 35 мільёнаў рублёў. Без гэтых там першых 5 гадоў лічба была ўсё ж такі ў дзесятках тысячаў, а не ў мільёнах. А вот мільёны Лукашенко зрабіў беларусаў мільянерамі. Так. Прабачце, так Грыша спаліў 35 мільёнаў учора. А вы кажаце, нішчыброд. 35 мільёнаў взяў і спаліў. Як это купіў гэты банан за 6,2 мільёна кітайскі нейкі там мільянер-бізнесмен і з'еў яго. І сказаў, вельмі смак адрозніваецца ад усіх іншых бананаў. Так что мне падаецца, праз некалькі часоў з іншага боку ён таксама будзе чымсьці адрознівацца. Думаю, что да. Так что пах гэтага дыма долара спаленага Грышай як мінімум на 35 мільёнаў недамінаваных беларускіх рублёў. Можна парфюм такі рабіць. Грыша, подказываю, невялікія гэта роялці за ідэі. Главное, каб не супалі, там не сумясціліся ароматы дыма спаленага долара і вынікі працы беларускай прапаганды, назовем это так. Добра, пытанне ад Вожыка Патрыёта. Выклалі лічбы па акалію за апошнія гады. Дык атрымліваецца, што агулам сумы па продажах прыкладна тыя ж, проста прадалі ў некалькі разоў больш. Мабыць, запас дазваляе так рабіць. Слухайце, калі мы кажам пра некалькі гадоў, то ўсё ж таки вы недакладна адлюстроўваеце тое, што адбылося, таму што калі мы будзем казаць пра гады 19-20, то там зусім іншыя лічбы. Там лічбы 3,5, наколькі я памятаю, 4 мільярда долараў. Потом адбылося тое, што адбылося. Адбылася вайна, і у нас было ў 22-м годзе было рэзкае скарачэнне экспарту нашых калійных угнаенняў, а яно было больш, чым у 2 разы, наколькі я памятаю, там было 4 ці 5 мільёнаў тонн. І тады былі спекуляцыйна высокія кошты, вы маеце рацыю, мы прадалі мала, і адбылося тое, адбылася нейкая лічба. У 23-м годзе ўсё здарылася цалкам наадварот. У 23-м годзе у нас толькі адзін транзітны маршрут праз Расію, толькі адзін буйны пакупнік, гэта Кітай, і таму кошты ўпалі. У справаздачнасці КДК ёсць лічба. $460 за тонну планавалі, а прадалі па 169, напэўна, долараў. Але прадалі ў 2 разы больш. І таму таксама атрымалася ў 23-м годзе амаль тая ж самая лічба, як у 22-м, але прадалі ў 2 разы болей. І зараз цана цалкам не вырасла. Чаму Лукашенко крычыць на сваіх падначаленых? Тое, што мы прадаем вельмі танна, таму што у нас адзін пакупнік, адзін транзітны маршрут, нічога іншага няма. Але гэта працуе вось на гэтыя 2-3 гады. Калі мы паглядзім раней, то лічба была ў 2 разы больш. Вось такая праўда. Вось такая праўда. Лора Кошкіна дае таксама валютны прагноз. Запішыце, можа быць, скарыстаецца эксперт і яго меркаванне, экспертка. Да выбараў долар прытрымаюць, а вось да красавіка пачнецца 2011 год. Мы памятаем, што было ў 2011 годзе. Гэта, як Лукашенко що патлумачыў. Беларусы масава паехалі закупляць бэушныя аўтамабілі ў Еўропе. І хто гэта зрабіў? І ўсё, беларусы вывезлі валюту, здарыўся крызіс. Так, беларусы тады вывезлі некалькі мільярдаў, гэта праўда, але ўсё ж таки давайте паглядзім, што ў нас сапраўды адбывалася. 2010 год. Трэба зрабіць гэта і па 500.
Таму как бы напампоўваюць эканоміку пустымі грашыма, каб паказаць, што ў снежні перад самымі выбарамі адбыліся гэтыя самыя $500 на чалавека. Да чаго гэта прыводзіць? Ну, эканамічная тэорыя, першы курс. Калі вы друкуеце грошы, у вас няма дастаткова тавараў у краіне, якія прадукуюцца, гэта правакуе імпарт. І ў нас разрыў на эканоміцы, якая тады была, ну, напэўна, там мільярдаў 65, можа, ў доларах. У нас был разрыў знешнетарговага гандлю на $10 мільярдаў. То бок мы прадавалі меней, чым куплялі, на гэты самы 10 мільярдаў. І таму, сапраўды, яны дацягнулі да выбараў, а потым стала зразумела, што ўсё. Далей трэба балансаваць вось гэтым самым валютным курсам, как бы, ну, вось гэтую самую дзірку. Зараз гэтага няма. Зараз як гэта выглядае? У нас, ну, па-першае, у нас вельмі неустойлівае становішча з нашымі золотавалютнымі резервамі, таму што у нас іх прапісана трохі болей за 8 мільярдаў, але іх і павінна быць мінімум, гэта мінімальны ўзровень, ніжэй не можа быць, таму што у нас імпарт там прыкладна $40 мільярдаў за год, а трэба, каб яны былі, ну, на 2-3 месяцы. Таму гэта мы не можам прадаваць золотавалютныя резервы, каб утрымліваць курс. Нема ў нас гэтай крыніцы. Неустойлівае становішча, але калі мы глядзім на знешнетарговы гандаль, то яшчэ ў жніўні ён быў каля нуля, там трохі вышэй за 0. У верасні ён рэзка ўшоў вниз, было мінус $350 мільёнаў цалкам за 9 месяцаў, але вы, ну, паглядзіце, там 10 мільярдаў за год і за 9 месяцаў там 350 мільёнаў, пакуль непараўнаныя лічбы. І нема такіх прагнозаў, каб за гэтыя месяцы яно зрабілася як было ў 10-м годзе. Яно можа быць трохі ніжэй за 0, можа быць нейкія рухі. Но вось гэтых падстаў, каб параўноўваць 11-й год з наступным 25-м годам, у нас зараз няма. Але гэта не азначае, што ў Расіі можа штосьці цікавага стрэльнуць і адбудзецца другі 11-й год, але не па тым падставам, якія былі ў 2010 годзе. Так, давайте на завершение яшчэ одну тэмку закранем, таксама балючая, але перш чым мы это скажем, я хотел бы звярнуць увагу наших слухачоў і гледачоў, ну, безумоўна, на YouTube канал Александра Кныровича, подписывайтесь, YouTube канал Еврорады не забывайте, тут есть посылочки на эстафету солидарности «Голосы праз межы», все указано, можете зайсці, послухаць, я уже не один раз про гэтую эстафету рассказывал, потому что там не только апавядаюць беларусы про тое, якой яны бачуць сваю беларускую Беларусь, ну, это на замежнікаў разлічана, але і арганізуюць розныя мерапрыемствы, на якіх збіраюць грошы на падтрымку палітвязняў і іх сем'яў. Але я хочу яшчэ попрасіць нашага СММшчыка і таксама заклікаць вас звярнуць яшчэ на один збор на платформе BuySol. Гэта калядны збор для дзяцей палітвязняў. Зрабіць дзецям палітвязняў падарунак, сабраць грошы, каб трошечку хоть так нейкай радасці ім перад каляднымі навагоднімі святамі даць. Калі ласка, падтрымайце, спасылачка зараз будзе тут у нас у каментарах. Спадар Александр, вы на мінулай праграме тут у нас у эфіры разам з Пашай закраналі тэму, якая сітуацыя, якая здарылася з вашым аднафракцыйцам Васілём Верамейчыкам. Все адно задаюць пытанні пра тое, чаму ўсё ж таки сябры фракцыі нічога не зрабілі, не адгаварылі, што зараз робяць і гэтак далей. Калі нейкая новая інфармацыя, новыя думкі, новае бачанне ёсць, калі ласка, папрасіў бы вас выказацца. Васіль быў сябром фракцыі, ну, ёсць сябром фракцыі, канешне, так, і я не быў з ім у такім напростым кантакце, былі іншыя людзі, якія таксама былі добраахвотнікі. У них, канешне, былі размовы аб тым, як бяспечна, як небяспечна рабіць, і, ну, ўсё ж такі чалавек дарослы, то есть немагчыма дарослага чалавека, ну, неяк заматаваць, рабіць не тое, што ён для сябе вырашыў. Але размовы былі, і тое, што было магчыма зрабіць проста ў суадносінах з чалавекам, канешне, рабілася. Гэта першае. Другое, канешне, той тыдзень, які быў не публічны, ну, у тым ліку і для нас ён быў не публічны, быў выкарыстоўаны на тое, як каб знайсці тых самых адвакатаў в
В'етнаме, ну гэта я назіраў, як гэта адбываецца ў нас у чаце, як дзень за днём мы не разумеем, што адбываецца, пішам у усялякія установы і нічога не ведаем. Я нагадаю, што яго арыставалі ў адзін дзень і на ранкам ён ужо ляцеў да Масквы. То бок гэта было вельмі невялікі кавалак часу. Па-трэцяе, мы, канешне, зараз у сябе неадразова абмяркоўвалі. У нас ёсць нейкі план нашых дзеянняў з гэтай нагоды. Канешне, мы бачым напрамкі ў кірунку першую чаргу Украіны і Літвы, таму што тыя рашэнні, якія былі прыняты адносна Васіля, павінны быць адменены, каб яго перспектывы былі лепшыя. Ёсць яшчэ некаторыя рэчы, якія мы робім. Канешне, мы падпісалі цалкам тыя звароты ад Коордынацыйнай рады, тыя звароты, якія будуць цалкам ад дэмакратычных сілаў да ўладаў Літвы, да Еўрапарламента, наколькі я ведаю, будуць. Тут у гэтым выпадку паміж, як бы мы не сварыліся паміж рознымі фракцыямі, але тут ёсць поўнае і такое адзінадуш'е, як так правильно сказаць, адзінства. Давайте будем казаць пра гэта адзінства, бо гэтую сітуацыю ніхто не расцэньвае, размяркоўвае як некую такую, дзе ёсць некаторыя хібы. Ёсць частка, якую магчыма рабіць толькі не публічна, но і астатняе, што б я казаў, што, канешне, яшчэ раз прызываю ўсіх рабіць нешта, калі вы нешта робіце, толькі узгадніўшы гэта з блізкімі Васіля, таму што гэта галоўнае. Немагчыма нешта рабіць, аб чым не ведаюць яго мама і жонка. Вось, таму мы удзельнічаем цалкам у гэтых напрамках, мы робім сваю частку працы, але мы не можам об гэтым распавядаць публічна. Больш за тое, мне падаецца, што зараз, чым больш прыцягвацца да гэтай увагі, тым больш рызыкоўная сітуацыя для Васіля. Мне падаецца гэта так. Мне падаецца, што зараз час наўпростава размаўляць з рознымі бакамі і не рабіць з гэтага наступную такую публічную поп-нагоду, каб нагадаць пра сябе. Вось. Таму вось так. Но, канешне, здарылася цалкам трагедыя, і яшчэ раз падкрэслю, Васіль, магчыма, сам у чымсьці памыліўся, ён травмаваны сваім удзелам у вайне, але зараз не час на гэта неяк рэагаваць і гэта абмяркоўваць, бо чалавек знаходіцца за кратамі у беларускіх гэтых паліцаяў, у турме КДБ, таму будзе іншы час, каб гэта абмяркоўваць. Ну так, і тут як бы я думаю, што добрая нагода нагадаць усім, хто можа быць сутыкаецца з праблемамі легалізацыі, там ці яшчэ які-небудзь вырашэнні юрыдычных пытанняў у Европе, не дзейнічайце на нервах, что вот так, тады я вот так і гэтак далей. Першае. І другое, не спадзявайцеся на тое, што вам дапамогуць нейкія там рэшалы, нейкія людзі, якія стаяць каля, умоўна кажучы, ужонда па справах цудаземцаў і гэтак далей. Ёсць адмысловыя беларускія структуры, юрысты, якія дапамогуць. Безумоўна, можа быць, гэта не так лёгка, не так хутка, не так как бы не абяцаюць табе, што мы вырашым сёння, на заўтра то ўсе твае пытанні, але робяць гэта афіцыйна, юрыдычна, паступова і вельмі грунтоўна. Гэта і юрыдычная служба Цэнтра беларускай салідарнасці, гэта і партызанка, гэта і Free Беларусь цэнтр. Карацей кажучы, юрысты беларускія дапамагаюць. Звяртайцеся да іх і ўсё вырашайце, не дзейнічайце на нервах. Так, вось далі інфармацыю нашыя гледачы, дзякую ім за тое. Агрэст піша, на маскоўскай біржы прама зараз долар гандлюецца 109,57, евро 116,14. Ну вось, то бок ён прыйшоў і зараз так трохі прыпаў, ён шукае свой баланс, магчыма, гэта баланс сёння, ну і там наступны некалькі дзён, можа быць, тыдняў на гэтых самых 110, а магчыма, будзе яшчэ невялічкі рух. Яшчэ раз падкрэслю, гэта не той выпадак, калі няма гэтага там столі ці дна, ўсё ж такі яно ёсць.
Так, ну і завяршаючы, калі вот тэму ўсё ж таки Васіля Верамейчыка, безумоўна, калі нешта робіцца, а нешта робіцца, безумоўна, то гэта, як сказаў Александр, не публічна. Будзем спадзявацца, што спрацуе, але на дадзены момант ёсць магчымасць падтрымаць і дапамагчы сям'ю Васіля Верамейчыка. На тым жа Байсоле ёсць збор на падтрымку сям'і Васіля Верамейчыка. Таму калі у вас там ёсць там нейкія абурэнні, якія вы хацелі б выказацца дзеяннямі там Васіля, Коордынацыйнай рады, Ціханоўскай, там СМІ беларускіх ці яшчэ каго-небудзь, можа быць, у дадзенай сітуацыі лепей пайсці і падтрымаць, дапамагчы сям'ю Васіля, чым вот раскідвацца эмоцыямі па сацыяльных сетках. Дзякуй вялікі. Александр Кнырович, Зміцер Лукашук, слухайте, глядзіце, подписывайтеся на Кнырович План, Еўрарадыё, наши YouTube каналы. Жыве Беларусь. Жыве вечна. Дзякуй і да пабачэння.